Привіт, я Саша, а гэта чарговы канал, дзе будуць распавядаць пра кніжкі. І сёння я хацела расказаць пра свае лепшыя кнігі гэтага чытацкага года. Спадзяюся, яны, можа быць, знойдуць куточак і ў вашым сэрцы таксама. Калі не ў сэрцы, дык можа у планах на наступны год. І пачнем з ганаровых згадак. Джеф Вандермеер, «Анігіляцыя». Не самы чаканы, напэўна, выбар для гэтага топа, але я чытаю рознае, і гэта суперкласны выбар, калі вам трэба нешта такое, каб старонкі самі сабой перагортваліся, а вы, можа, нават больш чым на 10 хвілін забылі пра тое, што ў вас ёсць мабільны тэлефон. Я чытала на манікюры, і гэта такое смешнае нейкае сутыкненне было двух светаў, таму што я адначасова думаю пра тое, якога колеру будуць мае пазногці, і чытаю пра апакаліптычны сталкераўскі такі сусвет, дзе антраполаг, псіхолаг і біёлаг спадзяюцца знайсці анамалію і сутыкаюцца з монстрам, і ўсё гэта вельмі жахліва і цікава, і я папросту адсоткаў 30 прачытала проста седзячы там. І калі вам патрэбна нешта такое захопліваючае, то гэта вельмі класны выбар. Ідзем далей. Не думала, што з хартамі будзе так складана. Наомі Вульф, «Міф аб прыгажосці». Калі вы дзяўчынка, гэта, напэўна, адзіны нон-фікшн, які нам усім трэба прачытаць, і калі вы не дзяўчынка, гэта таксама нон-фікшн варты вашай увагі. Марсель Пруст, «Германтавы бок». Гэта ўжо трэцяя ў мяне частка у пошуках страчанага часу Марселя Пруста. Гэта Пруст, гэта супер прыгожа, звыш прыгожа. Гэта кнігі, у якіх фармулююцца такія думкі, эмоцыі, якія я ніколі не думала, што можна выкласці на паперу, і ўвогуле не думала, што хтосьці, акрамя мяне, адчуваў калісьці нешта падобнае. Таму я зараз ператваруся ў сведку Іеговы, як заўжды пачну размаўляць пра Пруста, але гэта патрэбна ўсім, мабыць, толькі ў свой час, ну і, канешне, калі вы прачыталі першыя дзве часткі. Але не магу не згадаць нават у ганаровых згадках гэтага года. Сільвія Плат, «Пад шкляным каўпаком». Як твар неіснуючага пабліка, сумныя дзяўчаты, я абвяшчаю гэта нашай канстытуцыі. Гэта гісторыя Эстэр, якую запрашаюць на стажыроўку ў часопіс у Нью-Йорк, дзе яе чакаюць свецкія раўты, модныя паказы, такая прыгожае жыццё, але гэта прымушае яе задумацца аб сваім месцы ў свеце, аб сваіх мажлівасцях, аб абмежаваннях гэтых мажлівасцей і ўпасць у такі дэпрэсіўны стан, які вельмі натуралістычна і жахліва паказаны ў гэтай кнізе. Але напрыканцы ёсць прамень надзеі, таму мне было трошачкі лягчэй напрыканцы, але сэрца шчыміла амаль увесь час, але я люблю, каб кніга вызывала ў мяне нейкія шчырыя, моцныя эмоцыі. Герман Мелвілл, «Мобі Дік». Ну, гэта ўвогуле, у нас з ёй такія трохі аб'юзіўныя стасункі, я так доўга яе чытала, але я разумею, што гэта ўсё было вартае свайго часу. Кніга, у якой увесь сюжэт складаецца з таго, што капітан без ногі намагаецца адшукаць і забіць кашалота, які зрабіў яго бязногім. Гэта літаральна ўвесь сюжэт, але справа не ў сюжэце, а ў тым, як гэта напісана, таму што гэта такая дзікая, неверагодная, фантастычная нейкае падарожжа, якога я не чакала ад такой класікі. Там столькі дзіўных параўнанняў. Гэта постмадэрнізм для таго, як які-небудзь постмадэрнізм нават у праекце існаваў. Вельмі цікавая структура, столькі уставачных раздзелаў, якія не маюць дачынення як бы да сюжэта, а распавядаць пра кітоў. Я была ўпэўнена, што гэта будзе нудна, але гэта было вельмі весела, нават рагатала, ну так, трошачкі, калі ехала ў аўтобусе. Гэта аддае вам трохі адчуванне, якое ў мяне пачуццё гумару, але гэта вельмі дзіўная кніга, якая ламае мае стэрэатыпы, якія, напэўна, існавалі трошачкі вакол такой барадатай, таленавітай класікі. І пяройдзем да топа 5. Пятае месца. Уладзімір Набокаў, «Бледны агонь». Кніга Лега, кніга галаваломка.
Я намагалася разгадаць загадку, якой, напэўна, нават і не існавала. Сам Набокаў называе гэты раман вельмі простым і раіць папросту атрымліваць асалоду ад яго. Гэта вельмі цікавы раман па сваёй структуры. Ён складаецца з 999-радковай паэмы, напісанай таленавітым паэтам Джонам Шэйдам у свеце гэтай кнігі. І каментара гігантычнага да гэтай паэмы, мабыць, у 20 разоў большы за паэму, дзе яго калега Чарльз Кінбат намагаецца праясніць, пра што гэтая паэма, і гэта той выпадак, калі, напэўна, нам не трэба верыць гэтаму ненадзейнаму чалавечку, таму што ён лічыць, што ўся гэтая паэма была напісана пра яго, згубленага, беглага караля неіснуючай краіны. Гэта ўжо такая затравачка вельмі цікавая. А зусім не пра прыватныя трагедыі самога паэта. Так прыгожа складзены раман з маленькіх цаглінак, так усё там падогнана, падобрана, што папросту здзіўляешся, як можна так пісаць, таму што гэта дакладна той выпадак, калі ты папросту увесь у захапленні ад таго, што можа рабіць чалавек са структурай тэксту. Мы ўсе ведаем, што Набокаў суперстыліст, і ў яго усе гэтыя карункі і фальбоны словаў заўжды складаюцца ў нешта вельмі прыгожае і нешта такое, на што можна глядзець як у музеі на, не ведаю, на грэчаскія скульптуры, нешта такое пабудаванае па залатым сячэнні. Месца нумар 4 таксама вельмі умоўнае. «Чорны лес» Тоні Лаштан, беларуская пісьменніца. Гэта зборнік апавяданняў, напісаны на рускай мове, з такімі ўкрапленнямі трошачкі беларускай, і мне падаецца, гэта робіць гэты твор яшчэ больш беларускім. Ён распавядае аб фантастычным, на першы погляд, абсурдным нейкім свеце, але які на самой справе вельмі падобны на тое, што мы перажываем у сваім сэрцы, напэўна, у нашыя часы. Гэта свет, у якім ты павінен заплаціць сваёй скурай за тое, каб прайсці праз мяжу, свет, у якім можна знайсці павесткі, выкапаць іх як бульбу, свет, у якім пачуццё дрыгвы — гэта нейкая фізічная характарыстыка, гэта ўжо ператвараецца трошкі ў бодзі-хорар, у псіхалагічны хорар. Гэта супермаленечкі аб'ём, суперсухі просты тэкст, але так незвычайна неяк перавёрнуты і так дакладна адчувае ён усе тыя пачуцці, якія мы нават не можам выразіць часамі, што ён папросту пакідае вас, не ведаю, ляжаць на падлозе, захлёбвацца сваімі слязьмі, але гэта як катарсічны нейкі такі вопыт, які патрэбен нам, напэўна, для таго, каб выразіць тыя эмоцыі, якія маглі быць захаваны недзе вельмі далёка. Месца нумар 3. «Бог дробязі, Арундаці Рой». Гэта індыйская сямейная сага, і ўсе 3 слова, напэўна, адштурхнулі б мяне ад прачытання гэтай кнігі, таму што, я не ведаю, вы ўжо таксама, напэўна, уявілі нейкае Джимі Ача-Ача. Гэта маё першае відэа, мяне закэнцэляць адразу ж. Не. У якой вельмі крэпкі такі сюжэт, і вельмі яскравая, дзейнічае на ўсе органы пачуццяў мова. Галоўны герой блізняты, інде, якія становяцца сведкамі трагедыі дарослых, але не разумеюць гэтага, напэўна, у поўным аб'ёме, і праз нейкія пачуцці яны ловяць настрой усяго таго, што адбываецца, і мы намагаемся разам з імі зразумець, што прывяло іх да таго пункту ў часе, у якім мы знаходзімся зараз. Твор датыкаецца тэм і каставай сістэмы, і палітычных рухаў Індыі сярэдзіны 20 века, і тэма кахання, тэма сям'і, вельмі яскравыя персанажы. Ёсць купа сцэн, якія я не магу забыць, яны трошачкі смешныя, але так горка смешныя. Усе тыя адчуванні, якія праз мову там перадаюцца, мне вельмі даспадобы.
Це жахлівая, страшная трагедыя, але хлопчык не разумее, што адбываецца, але праз смакі, праз ліпкі, салодкі, празмерна салодкі смак ліманаду ён разумее і неяк ловіць гэтае пачуццё таго, што зараз адбываецца нешта дрэннае. Ці такімі там словамі празрысты шкляны пацалунак, калі ўсе дарослыя, напрыклад, бачаць у гэтым парушэнне каставых нейкіх правілаў і сістэм, маленькія дзеці ловяць сапраўднае пачуццё таго, што адбываецца зараз. Калі б у гэтай кнігі быў пах, мне падаецца, гэта было б нешта накшталт Ціры Мюглера, Аўра, не ведаю, гэта у парфумы мы ўжо пайшлі, але дакладна такі трохі як дрыгвяны, але кветкавы, густы пах спякотнай Індыі. Перад топам 2 трохі захаваю інтрыгу і папрашу вас распавесці пра свой топ за гэты год. Якія кніжкі былі лепшыя ў вас? Ну і, канешне, калі вы ўжо даглядзелі да гэтага і вам нават можа падабаецца, клікніце падабайку. Працягваем. Другое месца. All Fours, Міранда Джулай. Я ненавіджу гаварыць нешта на ангельскай, калі размаўляеш па-беларуску, таму што акцэнт. Гэта кніга пра жанчыну 45гадовую, якая робіць сабе ў падарунак на 45годдзе. Падарожжа ў Нью-Йорк на сваёй машыне, але яна спыняецца ў гэтым падарожжы, мабыць, у 20 хвілінах ад свайго дома, для таго, каб застацца ў бруднаватым, непрыемным матэлі, зрабіць там рамонт у пакоі матэльным. Рамонт мары, утрэскацца ў маладога мыйшчыка вокон і адчуць нейкае духоўнае сексуальнае адраджэнне. Смешная, шчырая кніга. Гэта, напэўна, ведаеце працяг секса ў вялікім горадзе, And Just Like That, здаровага чалавека, таму што сапраўды ён працяг курыльшчыка. Вось там усе тыя тэмы, якія Netflix любіць пакрываць у сваіх серыялах, напэўна, яны суперкласна раскрыты, не крынжова. Там ёсць некалькі сцэн, якія можа нехта палічыць агіднымі, бруднымі, але яны дакладна пашыраюць нейкае ўспрыманне свету, вашых гарызонтаў. Я не жанчына ў прэдменапаўзе, у мяне няма каханка малодшага за мяне, у мяне няма дзіцяці, у мяне няма мужа, але я так паядналася з ёй, я як села ў гэты аўтамабіль з ёй, я так і паехала і праехала ўсю кнігу, нават не гледзячы, колькі мне старонак засталося. І першае месца, апошняе каханне ў Канстантынополі, Міларад Павіч. Праўжаў сваім сябрам пра гэту кнігу ўсе вушы. Яна маленькая, яна 120 старонак, яна не хутка чытаецца, і менавіта з той нагоды, што кожнае наступнае слова, яно не прадбачанае. Не ў тым сэнсе, што Неда Старка забілі. Пабачце, калі гэта спойлер для вас да гульні «Прыстолаў». Не ў тым сэнсе, што вас неяк уражвае тое, што адбываецца, а ў тым сэнсе, што там няма ніякіх банальных спалучэнняў словаў. Кожнае наступнае яно уражвае і заставляе неяк твой мозг працаваць на іншых частотах, ніж звычайна. Мне вельмі падабаецца ў Павіча, яго заўсёды ў творах ёсць свая фішка, вось, напрыклад, самы такі, напэўна, яго знакаміты постмадэрнісцкі твор «Хазарскі слоўнік». Гэта літаральна слоўнік, там ёсць артыкулы, і ты можаш па гэтым слоўніку у любым парадку чытаць артыкулы, можаш ад артыкула да артыкула па спасылкам пераходзіць, можаш па алфавітным парадку чытаць, і гэта кожны раз для цябе будзе новая кніга. Так, і з гэтай кнігай, але тут цікавая ідэя, трошачкі ўваходзім у нябесныя прасторы. Фішка гэтага твору ў тым, што ён складаецца з 21 раздзелу, кожны з якіх увасабляе сабой адзін з галоўных арканаў Таро. Мы увайшлі ў гэтыя нябесныя прасторы, прабачце. І сапраўды, ты чытаеш нейкую суцэльную гісторыю, але кожны з гэтых раздзелаў мае унутры нейкага героя, які адлюстроўвае назву гэтага аркану. Напрыклад, там ёсць блазан, ёсць імператрыца, і там сапраўды
будзе гаворка пра нейкіх герояў, якія падобныя да гэтага архетыпу. І галоўны прыкол яшчэ напрыканцы ёсць тое, што сам аўтар дае вам варыянты раскладаў таро, калі вы, напрыклад, цягнеце 3 карты, дзе адлюстроўваецца вашае прошлое, вашае будучае і цяперашняе. І вы можаце чытаць толькі тыя раздзелы, напрыклад, якія вы сабе наваражылі. Мне так спадабалася гэтая кніжка з той нагоды, што там няма ніякіх лішніх герояў, ніводнага лішняга слова. Усё складаецца ў нейкі ідэальны такі стосік гэтых карт таро. Гісторыя зачынена прыгожа неяк, і кожны герой на сваім месцы. І гэтая дзіўная структура. І ўсе гэтыя пахі, усе гэтыя нечаканыя словы, яна такая шчыльная, такі тэкст, праз яго, як я ўжо казала, трохі павольна прабіраешся, таму што кожнае новае слово патрабуе тваёй увагі, таму што аўтаматычна папросту праслізгаць поглядам праз старонку не атрымаецца, таму што трэба ўключаць трошачкі мозг, таму што ўсе спалучэнні незнаёмыя, цікавыя і таксама прымушаюць твае думкі ісці папросту у нейкім не па X, Y, Z асям, а ў 4-м вымярэнні. І гэта вельмі цікава. Я люблю такія mind-blowing штукі, калі вы ўжо знудзіліся са звычайнай літаратурай у кішэнькі. Вось такі выйшаў мой топ. Вельмі шчыра хачу павіншаваць вас усіх з Новым годам, з Раством. Няважна, што мы святкуем, я хацела б, каб надыходзячы год для кожнага з нас быў мірным, гарманічным, поўным святла, дабрыні, кахання, здароўя вам і вашым каханым. Ну, гэта ўсё такая банальшчына, але сапраўды я вельмі хачу, каб гэта ўсё споўнілася. І напрыканцы, раз вы ўжо даглядзелі да гэтага месца, я вам паведаю адзін сакрэт. Я сябе, канешне, не на сметніку знайшла, але вось гэтую кнігу так. Гэта чарадзейныя казкі. Я сапраўды летам ішла каля свайго дома і бачыла, што на сметніку, каля сметніка ляжыць стосік кніжак. І вось гэта, так падміргнула мне яна на беларускай мове, чарадзейныя казкі, нешта паклікала мяне. Я палічыла, хто я такая, каб адмаўляць у знаках сусвету. Я пайшла за гэтым знакам, і зараз давайте паспрабуем паваражыць. Я вось не ведаю. Я зараз скажу нейкую старонку і радок, і давайте зачытаем, што там будзе. Можа, гэта будзе прыкольная нейкая нам на наступны год такі сказ, які яго азначыць. Няхай будзе 383 і 33 радок. Ой, як я адчыніла 387, так побач. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гэта царыца сама не едзець і не ідзець, а шлець сваіх самых верных слуг і прыказуюць слугам. Калі яны хорошо угасцяць вас і прывецяць, дак і вы к сабе завіце іх. Дак і вы завіце на гэты канал сваіх сяброў. Не ведаю, што гэта значыла, трэба будзе апрацаваць пазней. Вось такая варажба атрымалася. Калі хаціце, можа, пішыце ў каментарах старонку і радкі, і гэта будзе ваша прыватная варажба на наступны год. А зараз абдымаю. Дзякуй!